9 Поздняк Зенон Станиславович. Наступным будет выступать Штокин Александр Николаевич. Спадвары депутаты. Учора в Розным выступал депутат Герасименко об крымінальна-палітычнай экспансіі грамадзянаў іншых краін на Беларусь. Ситуация многим депутатам вядомая. Нашу краіну не толькі рабуюць, але ператвараюць у крымінальную яму, адстойнік для адкідаў расійскага, каўказскага, азіяцкага грамадства. А інакш быць і не можа. Дзяржавы без межаў не існуе. Нармального чалавека толькі павінна б здзіўляць, чаму гэтай гангрэне, гэтаму занечышчэнню краіны спрыяюць улады гэтай краіны. 18 снежня ў Менск бесперашкодна прыехалі з Расіі рускія фашысты. Ім прадставілі палац Менскага тонкасуконнага камбіната, дзе павінна была адбыцца нібыта прэс-канферэнцыя двух фашысцкіх аўтарытэтаў – Лімонава і яшчэ аднаго. У палацы ў вестыбюлі па лесвіцах блукалі стаялі маладыя суб'екты ва ўніформе і са свастыкамі на рукавах. Мінчане, прытым у асноўным пажылыя людзі, сумесна з міліцыяй спынілі гэтую фашыстоўскую гастроль. 9 асоб са свастыкамі былі арыштаваныя разам з Лімонавым, канфіскаваныя пачкі фашыстоўскіх газетаў з лозунгам «Да здравствует вайна» і мяхі фашысцкай літаратуры. Пра ўсё гэта паведаміў на сесіі дэпутат Мінгарсавета, начальнік РАУ з Фрунзенскага района Менска спадар Шкут і закрануў у сваім выступе спадар Герасименко. У сувязі з гэтым у мяне запыт да спадара Герасименкі і да пракурора горада Мінска. Ці былі зарэгістраваныя грамадзяне-фашысты з Расіі, што прыбылі ў Менск? Хто і на якіх падставах прадставіў ім і іхняй прапагандзе памяшканне палаца? Бо прапаганда вайны, ненавісці і насілля забаронена ў нас законам і Канстытуцыяй. Ці былі інфармаваныя аб мерапрыемстве рускіх фашыстаў у Менску гарадскія органы ўнутраных справаў? Шановныя депутаты, вось такія газеты выходзілі толькі ў Першую сусветную вайну. Нават у краінах таталітарнага рэжыма, дзе была цэнзура, не цэнзураваліся матэрыялы парламента. Тое, што зроблена ў нас, тое, што зняты матэрыял, даклад Антончыка, гэта сведчыць аб тым, што уведзена цэнзура і груба парушана Канстытуцыя. У сувязі з гэтым у мяне зварот да генеральнага пракурора Рэспублікі Беларусь узбудзіць крымінальную справу па факту увядзення цэнзуры на Беларусі. Гэта сведчыць аб тым, што услед за прэзідэнтам Лукашэнкам прыйшла карумпіраваная хунта, якая баіцца разаблачэння. Мяне цікавіць, Мячеслав Іванович, чаму другі дзень на сесіі адсутнічае генеральны пракурор, які з'яўляецца дэпутатам Верховнага Савета? Дзякую за ўвагу. Удзельнікі камітэта, прадстаўнікі дэмакратычных партый і рухаў, студэнты і бацькі школьнікаў.